Налічэнне пенсій і прадастаўленне льгот насельніцтву, дапамога пажылым і адзінокім людзям, кантроль за бяспечнымі умовамі працы на вытворчасці. Такія і іншыя функцыі ўваходзяць у кампетэнцыю работнікаў сацыяльнай абароны. На Гродзеншчыне гэта каля 5000 спецыялістаў, якія сёння адзначаюць прафесійнае свята. Па многіх напрамках, такіх як, да прыкладу, рэгуляванне адносін паміж наймальнікамі і працоўнымі, прынёманская служба сацабароны традыцыйна займае лідзіруючыя пазіцыі ў рэспубліцы. Решаются вопросы социального партнерства, вопросы правового обеспечения трудовых вопросов. В настоящее время у нас в области действует 21 соглашение. Наше областное соглашение неоднократно отмечалось как одно из лучших в республике. Наши специалисты Комитета по труду оказывают правовую помощь как юридическим лицам, так и гражданам по вопросам заработной платы, трудовых отношений. Пад асаблівай увагай работнікаў сацыяльнай службы прынёмання апошнім часам знаходзяцца пытанні вытворчага траўматызму. На яго прафілактыку скіраваны комплексныя намаганні спецыялістаў. Актуальным называецца змяншэнне колькасці шкодных і небяспечных працоўных месцаў на вытворчасці праз укараненне сучасных тэхналогій. Разглядаюцца і іншыя аспекты вырашэння праблемы. Вопросы производственного травматизма в настоящую пятилетку, я считаю, что вышли на качественно другой уровень. Сегодня у нас как в области, так и в республике продвигается концепция нулевого травматизма, которая заключает в себя прежде всего то, что любой случай на производстве травмирования можно предотвратить и предвидеть. В этой связи широко внедряются у нас системы управления охраной труда. Адным з дасягненняў сістэмы сацыяльнай абароны Гродзеншчыны таксама з'яўляецца сітуацыя на рынку працы. Па ацэнках эксперта, у рэгіёне яна з самых станоўчых па рэспубліцы. На амаль 900 афіцыйна зарэгістраваных спашукальнікаў сёння прапаноўваецца звыш 12 тысяч працоўных вакансій у вобласці. Летась было атрымана 188 бязвыплатных субсідый, што дазволіла грамадзянам распачаць уласную справу. Як агучваецца работнікамі сацыяльнай абароны Гродзеншчыны, такі варыянт працаўладкавання застанецца актуальным і сёлета.